Вітаю, шановне спадарства, у карантиннай студыі аб'ектыву Ярослав Стешык. І вось што сёння у выданні. Коронавирус. Министерство здоровья блытается у статистицы, а люди помирают. Сказали, вроде умер, то ли отключили его от обеспечения вентиляции легких, неизвестно. Студента угонять на парад перамоги. Если они поставят мне эти отработки, то да, схожу на парад. Что робить с президентскими выборами подчас пандемии? В ЦИК вошли люди в гражданском под охраной милиции и вышвырнули оттуда неугодных Лукашенко, членов ЦИК. И с тех пор выборов в Белоруссии больше нет. Вильня блокует электричность з Островецкой АЭС. Сегодня мы дали инструкции всем эту блокаду сделать европейской. У Беларусі больш за 18 тысячаў інфікаваных коронавірусам. І гэта толькі афіцыйная лічба лабараторна пацверджаных выпадкаў. Высоказаразным ковідам хварэюць і міліцыянты, паўтысячы інфікаваных афіцыйна. Але насуперак рэкамендацыям Сусветнай арганізацыі здароўя у Менску ідзе рэпетыцыя параду перамогі, а адказныя чыноўнікі на прадпрыемствах і ў навучальных установах шукаюць, кім запоўніць трыбуны. Юлія Лабанова распавядзе падрабязнасці. У раённай больніцы Вадзім Мядзведзеў з Буды Кашалёва на Гомельшчыне прапрацаваў праграмістам 7 гадоў. У інтэрнаце для медработнікаў яго добра ведалі. Спартовага складу маладзён рэгулярна ладзіў разам з сабакам кросы. Смерць 36-гадовага працаўніка медычнай установы без хранічных хваробаў некаторыя мясцовыя звязваюць з коронавірусам. Парень выгуливал хаски, как бы все его видели, он такой достаточно яркий был. Сказали, вроде умер, то ли отключили его от обеспечения вентиляции легких. Паводле мясцовых, гэта не адзіны выпадак заражэння ў цэнтральнай раённай больніцы. Месяц таму адтуль шпіталізавалі загадчыцу тэрапеўтычнага аддзялення. Сцвярджаюць таксама пра заражэнне доктара ў Будыкашалёўскай паліклініцы. Усіх хворых накіроўваюць у Гомель. Считают, что разносчиком стала больница. Вот так вот. Что там что-то сразу не посуетились. За Будыкашалёва тут вроде бы как более или менее спокойно. А вот Гомель там, да, действительно накрыло очень хорошо. Все замалчивается, все скрывается. И... Телевизор иногда смотрю. COVID-19 па краіне выявілі і ў 500 працаўнікоў МОЗ. Пра гэта распавёў міністр унутраных справаў Юрый Караев. Найчасцей хвароба працякае амаль бессімптомна, 34 асобы ўжо цалкам вылікаваліся. Кто-то в больнице, несомненно, с температурой там, вот, до 38. Есть несколько человек на ИВЛ, несколько тех, кого с ИВЛ, много, кого с ИВЛ перевели в обычную уже палату. То есть, ну вот, как все и говорилось, что да, молодые переносят легче, вот, ну, по своим сотрудникам смотрим. Гэтаксама міністр пацвердзіў 2 выпадкі заражэння коронавірусам сярод вязняў. Мінімізаваць распаўсюд інфікавання паводле яго дазволілі адмысловыя захады. Персанал ізалятараў забяспечылі сродкамі індывідуальнай аховы, наладзілі дэзінфекцыю транспарту і памяшканняў, зняволеным замест спатканняў з роднымі зарганізавалі відэазванкі, дазволілі карыстацца тэлефонамі, але не толькі. Предусмотрены дополнительные продуктовые посылки, передачи весом до 10 килограмм с овощами, фруктами, витаминными комплексами, лук, чеснок, вот это вот неограниченно. Колькасць інфікаваных у Беларусі ўсцяж павялічваецца. За мінулыя сотні дадаўся 861 новы выпадак. Аднак, заходзячы з рапарту Міністэрства аховы здароўя, узнікае пытанне, як падлік стаўся магчымым без правядзення новых тэстаў. Заклапочанасць ужо ігнараваннем рэкамендацыяў спыніць масавыя імпрэзы выклікала і Сусветная арганізацыя здароўя. Калі на прысутнасці ветэранаў на парадзе Александр Лукашенко сёлета не настойвае, то добраахвотнікаў, як сведчаць тэлеграм-каналы, цяпер шукаюць сярод студэнтаў. Ім нават абяцаюць закрыць адпрацоўкі за грамадскую дзейнасць і некаторыя прадметы, ці зацікавіць такі абмен студэнтаў. У меня 10 отработок у специалей, 10 заведующих. Если они поставят мне эти отработки, то да, схожу на парад. Ходить на какие-то там собрания, мероприятия. То есть мы это все делаем, но, как правило, не всегда хватает. Потом в конце года оказывается, что сюрприз, и нужно еще что-то делать. Я вообще староста секции, поэтому, ну вот в прошлом году, позапрошлом, то есть мне
мне закрывали это. А сейчас я вот уже получаю, поэтому я так слежу за этим. Так что, пойдете на парад? Ну, я не знаю. На парад как бы в связи с эпидемической ситуацией как-то не хочется идти вообще, поэтому, наверное, лучше так отработать. У свеце ж на COVID-19 хварэюць больш за 3 мільёны 600 тысячаў чалавек. У лідарах застаюцца ЗША, Іспанія ды Італія. Штопраўда, цяпер італьянцы пасля амаль 8 тыдняў ізаляцыі насалоджваюцца наведваннем кавярняў і паркаў. Краіна ўступіла ў гэтак званую другую фазу паступовага аднаўлення эканомікі, вытворчасці і сацыяльнага жыцця. У еўразвязе ж зрабілі прагноз адкрыцця ўнутраных межаў, імаверна, з сярэдзіны траўня. А вось з Беларусю межы застануцца закрытыя мінімум да чэрвеня. Юлія Лабанова, Белсат. Тым часам у Францыі Сенат адхіліў стратэгію паслаблення каранцінных захадаў з 11 траўня. Ідуць бурлівыя дэбаты, ці варта з панядзелка адчыняць дзіцячыя сады і пачатковыя школы. У чацвер Рада бяспекі мусіць прапанаваць больш дакладны праект, што рабіць далей. А людзі спрабуюць асэнсаваць, як змянілася іхнае жыццё ў самаізаляцыі. Ілюстратарка Кейт Джонс засталася на каранцін у здымным жытле плошчаю 9 квадратных метраў. Толькі ў Парыжы такіх кватэраў больш за 10 тысячаў. Прывітанне, я Кейт, я ілюстратарка, а гэта моя маленькая кватэрка. На 9 квадратных метрах нельга сказаць сабе, гэта спачывальня, я пайду працаваць у іншы пакой. На жаль, я не маю такой раскошы. Таму я проста выкарыстоўваю прастору такім чынам, каб здавалася, што ў мяне шмат месцаў для рознага часу ці рознага настрою. У мяне было крыху зямлі, я пасадзіла расліны. Я паліваю іх, і яны паціху растуць. І асабліва падчас ізаляцыі, калі цячэнне часу крыху запаволенае, сапраўды карысна бачыць, як нешта змяняецца. Першае, што я хачу зрабіць, калі адкрыюць паркі, пайсці ды зладзіць пікнік. Гэта будзе сапраўднае задавальненне. Ці нават проста пайсці, пасядзець ля рэчкі, пагрэцца на сонейку, падыхаць свежым паветрам. Гэта будзе першае, што я зраблю. Ну і, вядома, абняць сяброў. Вяртаемся ў Беларусь. Александр Лукашенко пагрозы каронавіруса не бачыць. Таму не плануе адкладваць не толькі парад, але і прэзідэнцкія выбары. Яны пройдуць улетку. Дэпутаты Палаты прадстаўнікоў рыхтуюцца да агучвання даты галасавання, а апазіцыйныя сілы да пакуль не абвешчанай выбарчай кампаніі. Кожны па-свойму. Аргументы за і супраць удзелу выслухала Галіна Абакунчык. Цягам бліжэйшых тыдняў у Беларусі будзе абвешчана пра пачатак чарговай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Гэтым разам галоўнае пытанне для многіх, як кампанія будзе праходзіць ва ўмовах каронавірусу і ці браць у ёй удзел. Аб'яднаная апазіцыя ў складзе 4 палітычных структураў надалей намагаецца вылучаць адзінага кандыдата на сёлетнюю прэзідэнцкую кампанію. Пандэмія каронавіруса перашкодзіла палітыкам аб'ехаць запланаваныя 56 гарадоў. У інтэрнэт-галасаванні перамог лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Козлоў. Лукашенко мы больше не перенести не можем. Вот по всему этому безумию, которое он вытворяет, вот пока идет эта эпидемия, но мне кажется, подавляющее большинство людей, граждан Беларуси, понимает, что это больше терпеть нельзя. Поэтому, конечно, наша задача все-таки определить единого кандидата, наша задача все-таки попытаться и объединить оппозиционную среду. Раней два удзельнікі кампаніі «Праймерыс», намеснік партыі БНФ Алексей Янукевич і лідар партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Павел Севярынец сышлі з кампаніі «Праймерыс». На іх меркаванне падчас галасавання ў паселішчах мясцовыя ўлады выкарысталі адміністрацыйны рэсурс, масава галасуючы за лідара руху за свабоду Юрася Губарэвіча. У сваю чаргу ягоны рух назваў удзел у галасаванні чыноўнікаў гібриднай атакой на «Праймерыс». Павел Севярынец заклікае да байкоту выбараў. Слухайте, Лукашенко арганізовує спартакіяды, суботнікі, парады. І вось цяпер спектакль пад назвай «Выбары». Не удзельнічаем. Гэты неудзел можа перарасці ў нацыянальную забастоўку, і гэта ўсё можа прывесці да руйнавання рэжыму.
можа пачацца раскол элітаў, раскол вось гэтага номенклатурнага маналіту, які ёсць у Лукашэнкі, таму што проста не будзе грошай, не будзе што плаціць сілавікам, і гэта можа адыграць ключавую ролю. Пра актыўны ўдзел у выбарчай кампаніі з мэтай арганізацыі мірнага, масавага і працяглага пратэсту заяўляе лідар народнай грамады Мікалай Статкевіч. Ён сам, а таксама 30 актывістаў партыі плануюць рэгістраваць свае ініцыятыўныя групы, каб выкарыстаць шанец легальнай вулічнай агітацыі. Зараз усе пераканаліся. Выйти і сказаць, вот, Лукашенко большая беда, чым коронавірус. Одевайте маски, кого нема, мы раздамо, это будет еще бяспечней и от коронавируса, и от этих самых, якія здымаюць, и выходим. Адмыслоўцы перакананыя, што сёлетняя выбарчая кампанія не будзе мець ніякіх істотных адрозненняў ад кампаніяў мінулых гадоў, незалежна ад дзеянняў апозіцыі ці іншых удзельнікаў выбарчай гонкі. Система проведения так называемых выборов, как я уже сказал, она же шлифуется с 1996 года, и она отшлифована. Эта система может провести выборы вообще без избирателей. И коронавирус может этому в какой-то степени способствовать. Это и будет главное отличие этих выборов от предыдущих. Только и всего. Все остальное, ну, возможно, у тех, кто проводит выборы, хватит ума немножко занизить показатель явки. Александр Лукашенко рыхтуецца вылучыцца на чарговы прэзідэнцкі тэрмін 7 з ліку. Паводле нязменнага кіраўніка выбары пройдуць не пазней за жнівень. Галина Бакончык, Белсат. Сейм Літвы ухваліў рэзалюцыю пра энергетычную незалежнасць і пагрозу ад Астравецкай АЭС. Ніхто не прагаласаваў супраць, толькі 4 дэпутаты ўстрымаліся. Ініцыятары рэзалюцыі падкрэсліваюць, што супраць атамнай станцыі ў Беларусі прадстаўнікі ўсіх палітычных партыяў Літвы. Это сигнал для Лукашенко обдуматься. Он не должен думать, что эту блокаду Островца он прорвет в Литве. Сегодня это голосование это показало. Но мало того, сегодня мы дали инструкции всем эту блокаду сделать европейской и западной. Аўтары рэзалюцыі заклікаюць урад дамагчыся адкрытага падтрымання пазіцыі Вільні на ўзроўні Еўразвязу і НАТО. А ў самой Літве яшчэ да пачатку дзеяння АЭС абмежаваць паступленне беларускай электраэнергіі. Атамная электрастанцыя паводле расійскага праекту пабудаваная ў Астраўцы Гарадзенскай вобласці за 50 кіламетраў ад Вільні. Першы з 2 энергаблокаў плануюць запусціць сёлета. Літва сцвярджае, што АЭС пабудаваная з парушэннем стандартаў аховы прыроды і бяспекі. Беларусь усе абвінавачанні знепраўджвае. У Беларусі ўпершыню за 12 гадоў можа з'явіцца амбасадар Злучаных Штатаў. Дакладней, амбасадарка Джулі Фішер. Ейную кандыдатуру накіраваў на разгляд Сенату прэзідэнт Дональд Трамп. Што прызначэнне Фішер можа змяніць у стасунках з Вашынгтонам, высвятляла Анастасія Русецкая. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп скіраваў Сенат на зацвярджэнне кандыдатуру амбасадара ў Беларусі. Узначаліць амерыканскую амбасаду ў Менску мае Джулі Фішер. Варта адзначыць, што і цяпер Фішер займае даволі высокую пасаду ў дзяржаўнай амерыканскай іерархіі, і тое, што такога статуснага чалавека прызначаюць у Мінск, гэта сведчанне, што Вашынгтон гэтаму кірунку надае дастаткова важнае значэнне. Джулі Фішер – намесніца памочніка дзяржсакратара у пытаннях Заходняй Еўропы і Еўрапейскага звязу. Працавала дыпламатка таксама ў амбасадах ЗША ў Тбілісі, Кіеве і Маскве. Я не думаю, што з прызначэннем амбасадара адбудзецца нейкі прарыў. Тут галоўнае падтрыманне вось гэтай тэндэнцыі. Вельмі важна для афіцыйнага Мінска тое, што пасля доўгага перыяду фактычна халоднай вайны пайшоў вось гэты станоўчы тренд, і ёсць магчымасць і эканамічныя, і палітычныя, і ў сферы бяспекі развіваць дачыненні. 12 гадоў амерыканская дыпламатычная місія працуе ў скарочаным складзе. Амбасадара Беларусь выслала ў 2008 годзе. Пасля таго, як Вашынгтон наклаў на Менск санкцыі за парушэнне правоў чалавека, а беларускі бок абвінаваціў ЗША ва ўмяшанні ў выбары 2006-го. Остановитесь, пожалуйста, люди готовы выйти.
Вярнуць амбасадара Украіны канчаткова дамовіліся летась у верасні. Хуткае прызначэнне пасла пацвердзіў дзяржсакратар ЗША Майк Помпео падчас візіту ў Мінск на пачатку лютага. В ближайшее время мы назначим посла, он будет здесь, и вы увидите, что все эти усилия доброй воли на политическом, дипломатическом и другом уровне. Дакладная дата прыбыцця новага амбасадара ў Беларусь пакуль невядомая, як і тое, каго Мінск адправіць у Вашынгтон. Анастасія Русецкая, Белсат. Сёння, як і штогод 5 траўня, па ўсім свеце адзначаюць міжнародны дзень барацьбы за правы людзей з інваліднасцю. Гэты дзень мусіць звярнуць увагу ў грамадства на працаўладкаванне, дасяжную інфраструктуру ды адукацыю для тых, хто мае абмежаваныя магчымасці. Вольга Васильева. Уладзіслаў Чашенка – шматдзетны бацька. Ягоная сям'я атрымала кватэру ў новым 5павярховым доме без ліфта, акурат на апошнім паверсе. Уладзіславу прыходзіцца 5 разоў на дзень спускацца і падымацца па лесвіцы, што для яго балюча і вельмі складана. Мне нужна квартира не выше 3-го этажа, как я инвалид второй группы, а дали мне квартиру на 5-м этаже. Не положено, а мне дали. Інваліднасць Уладзіслаў атрымаў пасля аварыі ў 2003 годзе. У яго была чэрапна-мазгавая траўма. Паводле дакументаў, прычыны інваліднасці – агульнае захворванне. Нам часто обращаются люди именно по поводу обеспечения доступности в разных формах, в виде нарушенных прав, в виде бездействия по отношению к человеку, в виде некачественной работы, ну и так дальше. Уладзіслаў звярнуўся да ўладаў з просьбай усё ж такі выдзеліць яму жытло на ніжэйшым паверсе ці ў доме з ліфтам. Пакуль што гэтая праблема не развязаная і ўжо наспявае іншае. Праз другую групу інваліднасці Уладзіслаў не можа уладкавацца на працу, нават на самую простую. Магілёўскі цэнтр занятасці накіраваў яго на працу прыбіральшчыкам памяшкання, але медычная рэабілітацыйная экспертная камісія не дала дозволу. Я на мраке ездил, они мне говорят, если хотите работать, мы с вас вторую группу снимем, а третью на третью поставим, потом иди работать. По второй получают 2,5 миллиона, а на третью будут получать 1,5 миллиона. Ну, по-старому я имею в виду. 150 рублей. Уладзіслаў упэўнены, што справіцца з працаю прыбіральшчыка. Ён тройчы на тыдзень ходзіць на спартовыя трэнаванні і ўжо год ездзіць на спаборніцтвы для людзей з інваліднасцю. Але камісія адмаўляе працы ўжо не першы раз. Здесь мы сталкиваемся с набором всяческих, в общем-то, нарушений, которые начинаются и от полного, скажем так, непонимания контекста инвалидности, да, и заканчиваются системными проблемами, которые у нас есть и, к сожалению, сохранятся. Медицинский подход к инвалидности. Беларусь ратыфікавала канвенцыю аб правах людзей з інваліднасцю амаль 4 гады таму. Але рашучых зменаў у забеспячэнні роўных правоў і свабодаў Сергей Дроздовский пакуль не заўважае. Инвалидность часто дают, а потом ее снимают, хотя это такая инвалидность, которая не проходит никуда. В подъезд заехать на коляске невозможно. В автобусах уже вроде бы сделали. Ну. Если, допустим, это вторая рабочая группа, еще можно дворником устроиться куда-нибудь. Если не рабочая, уже только пенсия и все. Слабое обеспечение со стороны нашего государства, там какими-либо средствами. То есть на тот же МРЭК на учет могут поставить не сразу. Каб асобы з інваліднасцю маглі абараніць свае правы, Сергей Дроздовский раіць ім самім не губляць волі да перамогі, не ленавацца і вывучаць даступную інфармацыю і кааперавацца з іншымі людзьмі з такой же праблемай, бо разам яе вырашыць значна прасцей. Ольга Васильева, Белсат. Часам мядзведзь гадуе Мауглі, а часам чалавек гадуе мядзведзя. Брэдлі і Купер, два кудлатыя касалапыя сіраты, што жылі ў запаведніку ў Грэцыі, пасля адмысловага навучання і адаптацыі вяртаюцца туды, дзе месца медведзянятам, у дзікую прыроду. Менавіта людзі навучылі іх здабываць ежу і рабіць берлог, але ў ашыйніках Брэдлі і Купера застануцца радыёмаячкі, каб адсочваць, куды іх завядзе дзікае жыццё.
Είναι σαν να έχεις ένα παιδί και ξαφνικά να του λες. Гэта ўсё роўна, што мець дзіця і раптам сказаць яму: надышоў час пакінуць дом і атрымаць адукацыю самастойна. Але вы робіце гэта з радасцю, бо ведаеце, што дом, дзе мы былі, не быў для іх прывычным і што яны павінны вярнуцца ў прыроду. Мяркую, нам удалося навучыць іх шукаць ежу, пазбягаць людзей і жыць у дзікай прыродзе.